Хутка валодаць навыкамі самаабароны і з дзяцінства сфарміраваць чэмпіёнскі характар. У сталіцы карыстаецца папулярнасцю тайскі бокс, старажытнае ўсходняе адзінаборства. Яно з'явілася 2000 гадоў таму. У адрозненне ад звычайнага боксу, дзе бой вядзецца толькі рукамі, правілы муай-тай дазваляюць выкарыстоўваць локці, калені, а таксама розныя захопы. Пачынаць заняткі можна з 5 гадоў. Трэніровачны працэс у пачаткоўцаў накіраваны на развіццё каардынацыі і гібкасці. Наши цели не растить чемпионов, а чтобы была здоровая нация, здоровая Беларусь, то есть здоровые детишки. Поэтому у нас самая главная цель – это чтобы они развивались, были крепенькие, были здоровенькие. А уже остальное просто. Кто захочет стать чемпионом, то пойдет дальше. Кто просто захочет учиться, тот будет учиться. Мне нравится то, что можно защитить близких, можно защитить самого себя, можно защитить кого-то. Беларускія боксёры рэгулярна ўваходзяць у лік лепшых на планеце. Дарэчы, гэты від спорту папулярны сярод жанчын.